Так, я бачу, Маргарита з нами, Антон з нами, Алекс. Ну, потиху. А это не где-то будет лайв типа идти, так? Будет передаваться? Гэта записывается, все будет записываться, потому что, ну, вот как зусім ужо не порушать такую интимную атмосферу, бо рабочий семинар, такі аналітычны, все ж таки, калі ён адразу ідзе в онлайн, гэта накладае пэўныя абавязкі там на спікераў, да, вот як бы. А тут мы вырашылі, ну, калі казаць ужо пра фармат гэтых сустрэчаў, записывать все на зуме, а потым рыхтаваць, можа быць, на абдзіраловічы такое саммари, ну, то есть асноўныя ідэі, асноўныя думкі там выступоўцаў, і да гэтага саммари в якасці архіўнага запісу, ну, дадаваць спасылку на файл, да, то есть размяшчаць гэта на Ютубе і спасылка на файл. Это значыць, што тыя, каму цікава будзе перагледзець альбо прагледзець штосьці вылавіць з нашай дыскусіі, яны заўсёды могуць звярнуцца да гэтага запісу, да гэтага відэо, ну і пакорпацца крышачку туды. Вось. Ну, вот такое. А сам аўтар будзе ўдзельнічаць? Так, як бы Ярослаў мусіць быць. Адзінае, што паколькі ён намеснік дырэктара расійскай свабоды, на яго накідваюць розных сустрэчаў і абавязкаў, і ён адразу прабачыўся, калі ён включыцца не адразу, ну, альбо там вот як бы войдзе в нейкі момант, як бы вот калі яго адтуль вызваляць да нас, як бы да сяброўскай сустрэчы. Ну, яму ўсё гэта вельмі цікава, ён спадзяецца ад нас пачуць што-небудзь разумнае. Я не гарантаваў, конечно, такіх рэчаў, но але як бы тым не менш. Ось. Так, давайте глянем, кто у нас. Карина, Антон. 19:02. Ну, я думаю, што яшчэ хвіліны 3-4 як бы пачакаем тых, хто спазняецца. У нас на гэтым разам няма ніякага фільтра на ўваходзе. Все тыя, хто зарэгістраваліся, это як бы там под 15 чалавек, яны просто атрымоўваюць наўпроставыя спасылкі. Ну і адпаведна могуць у любы момант зайсці і далучыцца да нашай дыскусіі. Ладно. Я пока что отключу микрофон и... Так. Значит, у нас на связи Прага, Братислава. Карина, вы откуль до нас, як бы, з Киева? Ці ўжо в Варшаве? Так. Вот, не уявляю, Антон и Алекс, як бы, откуль до нас долучилися, но тем не меньше. Самое дивное во всем гэтым формате, які становится потиху такой, як бы, новой нормой, это то, что в реальности все мы сидим у пустых покоях перед мониторами и говорим сами с собой. Вот. При гэтым нейкім дзіўным чынам в нашей свядомости присутнічае вот гэты вобраз такой як бы цёплай агульнай размовы, дыскусіі. То есть паўстае пытанне, дзе гэта все адбываецца. То есть я часам прыгадываю вот гэтую акудовічаўскую реальнасць, як бы, Павел до нас далучыўся, вот Вена. Вена, значит, у нас в ogóle там центральноевропейская большасць, я бы сказал, теперь потиху збираецца. А вот, калі улічыць, что сам Ярослав центральноевропеец и пражанин,
ну, а я центральноевропеец і сярэднеевропеец у душы, то, ну, вот, бачыце, такая размова вельмі цікавая. Так, вот. З Менска. Вот Алекс до нас як бы з Менска долучыўся. Ну што, тады паціху будзем пачынаць. Як я ўжо сказаў, Ярослав до нас далучыцца ў працэсе. А вось калі яго адпусцяць ад ягоных важных справаў. Вось. Такім чынам, сябры, я рады вітаць усіх на семінары беларускага калегіума «Інтэлектуальная гісторыя посткамунізма». Гэта наш ужо як бы трэці сезон, але, канешне, самы дзіўны і незвычайны. Як я ўжо сказаў, што гэта сезон, які пачынаецца і хіба што будзе працягвацца, адбывацца вот в гэтай арэальнасці. Мы будзем сустракацца в нейкай уяўнай прасторы, і нашыя размовы, дыскусіі ў гэтай уяўнай прасторы будуць запісвацца. Тэмай нашай сённяшняй сустрэчы з'яўляецца, ці фармальнай нагодай, можа быць, як бы не тэмай, фармальнай нагодай вот гэтага пачатку з'яўляецца артыкул, абмеркаванне артыкула Ярослава Шымова пра дэзінтэграцыю раз'яднаных нацый. Шчыра кажучы, калі я убачыў і прачытаў гэты артыкул на ліберальным сайце, я страшна ўзрадаваўся. І сказаў сам сабе, што вот як бы нам не хапала менавіта такога тэкста для нашага семінара па інтэлектуальнай гісторыі посткамунізма, тэкста дастаткова сціслага, дастаткова простага, які бы, ну, вот таким простым, але в той же час канцэптуальным спосабам расказваў нам, самому сабе і всім астатнім, што адбывалася з намі апошнія 30годдзя, што адбывалася падчас, ну, уласна кажучы, там, як бы, гісторыі посткамунізма. Калі я вырашыў падзяліцца сваёй радасцю, што такі тэкст знайшоўся, і вот такая матрыца, з якой можна працаваць, як бы паўстае нібыта, калі я падзяліўся гэтай радасцю з двумя маімі даўнімі і добрымі прыяцелямі, сябрамі, якія, дарэчы, тут прысутныя, яны гэтага майго захаплення не падзялілі. Адзін з гэтых сяброў, які хутчэй як бы кансерватар, чым ліберал, ці, можа быць, ліберал, але в такім як бы архаічным сэнсе лібералізма там 19-го стагоддзя, выказаў сваю заўвагу такім чынам, што, ну, тэкст можа быць як бы і мілы, але банальны і занадта даксаграфічны. То есть в гэтым тэксце мы не знаходзім нічога новага і нічога праблематычнага і праблематызуючага. Ён складаецца з такіх як бы фрагментаў, усім вядомым, і, в прынцыпе, неясна, пра што можна спрачацца, да? То есть вот у гэтай гісторыі посткамунізма. Другі мой прыяцель, як бы, заўвага другога майго прыяцеля, які хутчэй анархабудыст, чым левы ў такім традыцыйным еўрапейскім сэнсе гэтага слова, не кажучы ўжо пра посткамуністычны, яна гучала такім чынам. Я не ўяўляю, пра што ўвогуле можна размаўляць альбо спрачацца з лібераламі. І гэтая заўвага, нягледзячы вот на такую уяўную простасць, насамрэч зусім непростая, і яна ў пэўным сэнсе змыкаецца як бы з заўвагай папярэдняй. То есть вот дзіўным чынам кансерватыўная крытыка гэтага тэкста і анархабудысцкая, яны ўнутрана згодны. І я паспрабую вот зараз растлумачыць, у чым гэтая, ну, вот, суцэльная, на чым палягае гэтая згода.
насамрэч, з перспектывы вось гэтага анарха-будызма тэкст Ярослава Шымова, хаця і просты, і выглядае на такое, ну, скажем, таксаграфічнае апісанне рэальнасці, нейтральную фіксацыю таго, што адбывалася са светам, усходняй Европай, ну, вот апошнія 30-годдзя, ён насамрэч внутрана ідэалагічны. Больш за тое, гэта звычайная і традыцыйная фішка неолібералізма альбо вот гэтай неоліберальнай гегемоніі, якая, ну, вот, якую мы бачылі апошнія там як бы 20-30 год, выдаваць ідэалогію за натуральны стан рэчаў. І таму вот як бы тое, што адбываецца ў гэтым тэксце насамрэч, гэта з аднаго боку прапанова, ну, вот як бы пэўнай карцінкі, натуральнай карцінкі, прапанова пэўнай нібыта рэальнасці, але з другого боку прапанова, ну, вот як бы ўжо зашифраваных в самім тэксце, в самой інтэрпрэтацыі, зашифраваных ідэалагічных, ну, конструкций, идеологично нагруженных интерпретаций этой реальности. То есть в самим выборе формулировок, фрагментов и в самим выборе, ну, вот как бы вот всякого этого разом уже как бы ховается, умовно кажучи, певная идеологичная пропанова. Вось. Ну, калі об'яднаць як бы все гэта разом, то атрымоўваецца тэкст яшчэ больш цікавы для абмеркавання, чым гэта выглядала на пачатку. Ну і вяртаючыся, можа быць, як бы на, скажем, ну, вяртаючыся да пачатку, вот, а то я вот про ваши реакции, нешта я захапіўся вот гэтым апісаннем. Вот. Калі я прачытаў гэты тэкст, то у мяне хутчэй была такая, скажем, згубіў крышачку нітку, но паспрабую зараз знайсці, да? У меня как бы была первая ситуация. Нечто звуком. Звуком? Угу. Так, вот как бы ваш динамик не працуе, штосьці ён зараз не працуе, да? Зараз добра, але просто... Было, так? Може, звучання було древне, да. Ну, буду, може, гучней казаць. То есть зараз мы замкнутыя в нашай беларускай лакальнасці. Мы маем як бы беларускую рэвалюцыю, жнівеньскае паўстанне. Забыліся, ну, плюс яшчэ коронавірус, ясна, які всех заціснуў у сваёй лакальнасці. І мы крышачку забыліся про тое, што вот вся гэтая, як бы, не ведаю, вся гэтая надзвычайная ситуация пройдзе, и мы врэшце рэшт вернемся в нормальный свет, нормальное жыццё, выйдем за межы своих кватэраў, да, и, ну, потрапим в гэтую нормальность, да, будем лётаць на самолетах, ездить один до одного в гости, ну, и так далее, и так далее. Так вот, для меня текст Ярослава Шымова, чым яшчэ важны, не просто таким, як бы, выкладаннем сціслым там і канцэптуальным выкладаннем
вот гісторыі посткамунізма, а ён важны як такі вот як бы званочак, што нармальнасці ўжо не будзе. Што як бы калі мы вернемся у гэты вялікі свет пасля таго, як все скончыцца, там як бы і беларуская рэвалюцыя, і паўстанне, і каранавірусы, ну і все астатнія як бы рэчы, то мы вернемся ў свет без нармальнасці. Гэты свет, які, ну, тая будучыня, якая ўжо як бы вот якую мы бачым, прачуваем, якая паціху паўстае і якая прачувалася ўжо з 2008 года, гэта будзе зусім іншая будучыня, чым тая будучыня, да якой мы звыкліся. Якая гэтая будучыня будзе, мы, конечно, не ведаем, і ну, ніхто не ведае, можа быць. Вот. Але в гэтым можа быць і прыгажосць всёй сітуацыі. Ярослав, конечно, прапанаваў адну з версій, ну, вот, як бы гэтай будучыні, то есть версію, ну, крыху дысцыплінарную. Гэта версія, ну, такая з перспектывы, можа быць, там, міжнародных дачыненняў, геапалітыкі, ну, вот всех гэтых вялікіх палітычных гульцоў, але не факт, што мы можам ці мусім паддавацца на гіпноз вот гэтай дысцыплінарнасці альбо гэтай перспектывы. То есть мы можам абмяркоўваць як бы зусім іншыя сцэнары і зусім іншыя будучыні і зусім іншыя перспектывы. Ну, гэта такая як бы моя першая канцэптуальная рэакцыя, своеасаблівая затраўка. Вот, як бы, и теперь я хотел бы передать слово трем по чарзе выступоўцам, там, персонажа. Два з іх ужо прагучалі крышачку в маёй інтэрпрэтацыі. Гэта Алексей Кажарскі і Макс Шур, якіх я прэзентаваў як вот ліберальных кансерватараў, та і анархабудыстаў, як бы ліберальны кансерватар і анархабудыст, і Павел Барковскі, які сядзіць в Празе і які, ну, вот таксама на все гэта як бы бачыць. Хто возьме слово першым? Я може скажу пару слов про ліберальний консерватизм. Ну, насамрэч, гэта такая, як сказаць, налепка, якую я, в принципе, не цураюся, але у дадзеным выпадку я все ж таки удакладніў, что я сказал, я не казал, что этот текст добра описывает реальность, потому что я человек, які займаецца, ну, як професійна міжнароднымі адносінамі і парадыгмай сацыяльнага канструктывізма, я ввогуле слово реальность не люблю выкарыстоўваць, потому что ніхто не ведае, что это такое. Я сказал крыху іншае, я сказал, что этот текст вельмі добра описывает дыскусіі, якія ведуцца паміж міжнароднікамі апошнія, ну, я не ведаю, колькі, 10, может быть, шмат гадоў. І ў гэтым сэнсе ён такі, як вы сказали, даксаграфічны. Ён, в принципе, это добрая такая summary. Вось, для, ну, вось я нават Ярославу написал, что калі текст был по-ангельску, я бы его абавязкова включил у программу курса для студентаў, потому что ён, ну, сапраўды робіць такі добры агляд з гэтых дыскусій, гэтых тэзісаў, якія выказваюцца міжнароднікамі у апошнія часы. Вось, але, безумоўна, я згодны з тым, што вось гэтай мовай, у гэтай мове, на якой размаўляюць пра міжнародныя адносіны, глобалізацыю і іншыя рэчы, ну, вядома ж, ёй прысутнічаюць ідэалагічныя элементы. В гэтым сэнсе я згодны з такім аналізам, і гэтыя элементы, якія, безумоўна, можна і трэба дэканструяваць. Да? Тому што рэальнасць гэта тое, што мы ствараем у тым ліку праз дыскурс, праз мову, бачаюся, праз мову, праз тое, як мы пра пэўныя рэчы гаворым. Гэта не абсалютна не новая думка. Вось. І гэты жанр вось экспертнай ацэнкі
ён даволі часта дэканструюецца насамрэч навукоўцамі, які займаюцца вось гэтай парадыгмай сацыяльнага канструктывізма, міжнароднымі адносінамі, то бок это вывучэнне дыскурсаў пра міжнародныя адносіны, пра глобалізацыю, пра усе гэтыя рэчы, пра якія людзі вельмі любяць размаўляць. Вось. Все так? Ну, пакуль да, я просто хотел як бы зрабіць такую заўвагу, што я все ж таки крыху па-іншаму рэагаваў на гэты тэкст. Ясно. Макс, Так, ну, мяне згадалі другім, як бы таму я таксама скажу, што я так это, ну, рэагаваў, нягледзячы на тое, што я фактычна спадара Ярослава ведаю, ну, толькі там па чутках, напэўна, так, хутчэй, чым па тэкстах. Вось, ён у свой час быў вельмі актыўны ў ЖЖ, здаецца, а я не быў, таму там такая, як бы, адбылася вось, несінхранізацыя ў гэтым сэнсе. Я так рэагаваў яшчэ до таго, як прачытаў ягоны тэкст, вот, маўляў, ну, пра што, так сказаць. Але прачытаўшы гэты тэкст, я пацвердзіўся ў сваёй думцы, да, што фактычна спрэчных момантаў, згледзячы, як бы, ну, трэба аспрэчваць альбо ўсё, альбо не аспрэчваць нічога. Ну, паспрабуем аспрэчыць, як бы, ўсё, і пачнем з таго, што вось ужо сказаў Алексей, тое, што казаў Ігор. Это менавіта такая схаваная, несхаваная ідэалагічнасць, пэўна, так? Ну, як бы для мяне яна відавочная, то бок мне не трэба яе дэшыфроўваць для того, каб это ўбачыць, так? То бок я накідаўшы, вот могу сказаць, што самае галоўнае, што там, як бы, што не аспрэчваецца. Это, значит, нейкі такі капіталістычны лад, які існуе, то бок рынкавы капіталізм, як бы карпарацыйны, які існуе сённяшня. Значит, не аспрэчваецца, безумоўна, як бы, ну, карысць гэтага ладу жыцця. Это значит, что там ёсць такая фраза, что ўсходнія краіны закідаюць заходнім, як бы, недастатковы ўзровень дабрабыту. То бок, як бы, і гэта прызнаецца за легітымную заўвагу, что вот, маўляў, это вот тое, что Захад не дадаў, і, так сказаць, прычына расчаравання ўсхода ў Захадам. То бок, ну, чисто такі матэрыяльны падыход, так? І далей, значит, натуральна дэмакратыя, что гэта, як бы, там зусім не стае пытання, не праблематызуецца, якая дэмакратыя, у якім выглядзе, у якім разуменні. Вось, то бок, гэта відавочныя рэчы, якія, в прынцыпе, трэба дэканструяваць, абмяркоўваць натуральна, як бы, але яны там натуральна прысутныя, і на іх, як бы, грунтуецца гэты тэкст. Што да мяне асабіста, каб раскрыць дужкі і патлумачыць маё пытанне, пра што можна размаўляць з лібералам, я скажу, пра што нельга размаўляць відавочна з лібералам. Калі прагугліць, там, пашукаць у гэтым тэксце такія словы, як клімат, напрыклад, так, то, што мяне цікавіць асабіста, нават не як анарха-буддыста, а просто вось як чалавек, які жыве на этой планеце. Значит, клімат, энергія. Энергія там сустракаецца адзін раз, слова. І яна у цытаце з Оруэлла, што вось нейкія цёмныя энергіі там валодаюць. Вот. Значит, слова экалогія таксама сустракаецца адзін раз, таксама як закід захада усходу, маўляў, значит, вот вы недастаткова на ўсходзе экалагічна свядомыя. Ну, это, як бы, праблема, як бы, пазаўчорашняга дня, мне здаецца. Тым не менш, як бы, ну, статыстычна гэта факт. Вот. То бок, хто свядомы, той і экалагічна свядомы, хто не свядомы, ён так і застаўся. Я хацеў сказаць, што, ну, вось гэта мяне вельмі турбуе. Таму што тэкст, які прэтэндуе на нейкую, ну, всеабдымнасць, апісанне сітуацыі, цалкам ігнаруе вось гэтыя фактары, про якія, я разумею, там, ну, ёсць там згаданы коронавірус у сувязі з палітычнай сітуацыяй в ЗША, вось, але, ну, это, як бы, такі фактор, скажем так, нестабільны такі. А што тычыцца кліматычнай сітуацыі, напрыклад, і энергетычнай сітуацыі, вось, узроўню спажывання і гэтак далей, то там это, ну, так абыходзіцца акуратна і згадваецца, мне здаецца, што, ну, вось, што, вот, маўляў, зноў-такі ідэалагічна, гледзячы Захаду. Ой, яно ж там, як бы, насельніцтва расце. Это ж у нас будуць праблемы, напэўна, так, на Захадзе, калі яны ўсе да нас папруць. То бок, зноў-такі, эта оптыка вельмі ясная, вельмі відавочная, як бы, і тут таксама, як бы, ну, што з гэтым зрабіць, як бы. Мне просто, я кажу, не хапае там пэўных, як бы, вось тэрмінаў, пэўных перспектыў. Ну, вось адсюль, як бы, і трэба, мне здаецца, танчыць, што тычыцца нейкай такой патэнцыйнай крытыкі з майго боку. Дякую. Дякую, Макс. Павел, як у цябе ўражанне?
Так, дзякуй, Ігор, што запрасіў на гэтую размову. Я адзінае толькі папраўлю, што каментаваць буду не з Прагі, а з Вены, дзе я зараз у інстытуце даследавання чалавека маю стажыроўку. Значыць, ну, для мяне гэты тэкст, канечне, быў цікавы чым? Узнятымі тэмамі, ну, і зноў-такі пра глобалізацыю, але не вельмі зразумела ўсё ж такі ўрэчышча чаго, да, там альтраглобалізму, антыглобалізму, хутчэй вось крытыка самога працэсу, але невідавочна, куды яна вядзецца. Па-другое, тэмай дэмакратыі, таго, як трэба пераасэнсоўваць зараз гэтую дэмакратыю, гэта таксама, канешне, сёння вельмі істотная тэма і шмат дзе яна ўздымаецца. І ў Беларусі сёння, як мне падаецца, гэта тэма адна з, напэўна, самых грунтоўных з таго, што адбываецца сёння. Да? Як можна пераасэнсаваць дэмакратыю рэальна з тых падзей, што адбываюцца. Ну і тэма імперскасці там таксама ўсплывае. Праўда, часта дастаткова так цэтлікава. Да, вось там ужываюцца словы кшталту недаімперыя ў дачыненні еўразвязу ці постімперія ў дачыненні да Расіі, хаця падаецца, што за гэтымі словамі ўсё ж такі не стаіць нейкая такая грунтоўная аргументацыя, а хутчэй такія модныя цэтлікі, які вось хочацца навязаць, бо там, ну, ёсць сумневы, напрыклад, што Расія некуды сышла ад сваёй імперскасці, нягледзячы на тое, што яе там такія нейкія дэкаратыўныя ваганні паміж дэмакратыяй і аўтакратыяй. Я не помню, калі ў Расіі былі ваганні наконт дэмакратыі, акрамя як у невялічкай праслойкі ліберальнай інтэлігенцыі, якой не вельмі шмат. Ты некалькі там ельцынскіх гадоў, калі так дазвалялася быць трохі дэмакратыяй Расіі, ну, можна лічыць хутчэй, скажем так, выключэннем, якое пацвярджае правіла. Ну і як бы для нашага кантэкста это зноў-такі тэма імперскасці, вось нашай посткаланіяльнай сітуацыі паміж двумя гэтымі цэнтрамі сілы. Што мне не вельмі падабаецца, гэта ізноў-такі спроба мыслення выключна ў геапалітычных раскладках, што характэрна агулам для нашага рэгіёна. Гэта вось спроба звядзення зноў-такі да пытання палярнасці, аднапалярнасці, шматпалярнасці гэтага свету, як быццам ад таго, там, ці вызначымы цэнтр сілы і ці будзе іх два, залежыць як бы цалкам будучыня ўсяго таго, што адбываецца ў свеце. І адсюль яшчэ і, напэўна, ігнараванне некаторых чыста рэгіянальных фактараў за кошт таго, што вось такая суперглобальная павестка, яна проста засціць вочы і змушае рабіць нейкія вельмі абагуленыя і таму не надта абгрунтаваныя высновы. Ну, а агулам, канешне, тэкст цікавы менавіта праз тое, што ўздымае цэлы шэраг праблем, пра якія я так трошкі акрэслю. Ну, я тут як бы дадам крышечку, просто так рефлексивная вставка, што калі мы кажам пра свае ўражанні і пра тое, чаго нам не хапіла ў гэтым тэксце, гэта не папрокі Яраславу Шымаву, ясна, а гэта спроба, як в той казцы, зрабіць суп з сякеры. Да? То есть вот мы гэтае як бы простую там качерышку вставілі як бы в суп, а далей ужо дадаем таго, што туды як бы, ну, вот, якія тэмы, праблемы вот, маглі бы яшчэ патрапіць. Таму што нам весь час не хапала, мне здаецца, на семінары падчас абмеркавання вот, ну, вот нейкага такого агульнага гештальту, то есть агульнай гэтай наратыўнай лініі, што вот адбывалася там-то тое, там-то тое, а вот як бы нейкая будучыня, альбо будучыні адчыняюцца. Да? І вот, вярнуўшыся ўжо да сваіх уражанняў, калі казаць і пра сам гэты як бы перыяд посткамунізма, і пра тэкст Яраслава,
ясно, что як бы тэкст і сама праблематыка і сам посткамунізм распадаецца на две адрозныя, ну і акрэсленыя зоны. Гэта до 2008 года і пасля 2008 года. Ну і сам Ярослав як бы про гэта піша. До 2008 года гэта одна картинка і один як бы періяд, ну, нібыта там эканамічнага росквіта, як бы ідэалагічнай дамінацыі і гегемоніі вот гэтага неолібералізму, періяд, калі будучыня чалавецтва здавалася яснай і акрэсленай, і все разумелі, што гэтая будучыня ўжо наступила в некоторых развитых и просунутых краинах, а всем остальным, ну, до этого только як бы тягнуться, ну, вот як бы классичный концепт там догоняющих модернизации, альбо догоняющей модернизации, мы вот, тыя, хто надто нетерпеливые, яны могут эмигровать, адразу пераехать як бы вот у гэтую будучыню чалавецтва, ну, вот якая ўжо недзе ёсць. И вот гэтая картинка радикально зламалася в 2008 году. Причем як сама реальность, так и картинка этой реальности. С одного боку экономичный кризис здарыўся, и гэты мыльный пухир финансового капитализма лопнул. И оказалось, что реальность была абсолютно адваротной. И экономисты начинают писать монографии и артикулы про то, что, оказывается, гэты экономичный, ну, умовно кажучы, заняпад заходнего среднего класса отбывается с 1972 года. Что не 89 и не 2008, а 72 год – это той пералом, пасля якога реальные доходы вот як бы заходняга среднего класса начинают неухильно снижаться. Да? И вот уявите себе, мы в 89-м уявляли, ну вот, что потрапляем, что мы выратаваныя, что мы як бы, ну, потрапляем на материк, на сушу, вот як бы, что як бы коммунизм ляснуўся, дзякаваць Богу, и мы, ну, вот вернулись в мейнстрим нейкі, да? То есть насамрэч мы причалілі до Титаніка, да? То есть мы причалілі до корабля, які в гэты час ужо паступова зніжаўся, ішоў на дно, і вот гэтая наша радасць постмадэрнісцкая 90-х, гэта насамрэч быў прыгожы аркестр на Титаніку, ну, калі працягваць гэтую метафору, да? Вот. И после 2008 года это просто, ну, вот стало видовочно. И радикально зникая, скажем, и гегемония, и сам неолиберальный дискурс, и экономичный пухир, то есть зникая все, и самое головное, зникая будучыня. Причем про гэтае знікненне будучыні, ну, в картине свету, да, то есть якая кудысьці вот пропала и все. Пишут и говорят после там 2008 года вельми розныя люди. Например, такие публичные интеллектуалы, але идеологично вельми розныя, як той же Янис Варафакис, які однозначно левый и, ну, вот, але левый проевропеец, Тимоти Снайдер, які ліберал і, ну, вот, скажем, гісторык ідэі, які прысвяціў цалкам сваю берлінаўскую лекцыю в Різе, ну, вот, як бы гэтым памылкам ліберальнай карціну свету і про тое, што мы занадта поверілі в непазбежнасць будучыні, да? І, напрыклад, той же Харарі, які, ну, скажем, хутчэй поп-інтэлектуал, але які спрабуе дакладна фіксаваць вот гэтыя змены в самаадчуванні, змены в карціне свету, які гаворыць таксама про тое, што будучыні больш няма. І вот як бы мне здаецца важна, што Ярослав, ну вот скажем, спрабуе честно прызнацца як бы вот са сваёй перспектывы геапалітычнай, што сапраўды штосьці адбылося ў гэтым 2008, як бы штосьці такое
радикальная, что это не просто там экономичный кризис, и не просто, ну, например, перемога Китая в гонцы там глобализации, да, как бы, а ну штосьці больш сур'ёзнае, да? То есть как бы зникла утопичная перспектива заходней цивилизации, ну, скажем, як такой, да? То есть, и вот глядите, теперь мы подходим до белорусского кейсу. То есть пасля знікнення будучыні і знікнення гегемонічного доминантного дискурса, сапраўды все распадается на локальные войны и локальные идентичности. Да? И в разных месяцах начинается работа по выпрацоўцы альтернативных утопий. Ну, то есть, вот, одна, дарэчы, з гэтых утопіяў, гэта вот анархістская, ну, ці не анархістская утопія экалагічнай цывілізацыі. Вот тое, што Макс, напрыклад, расказываў нам в сваім маніфесце про Extinction Rebellion, да, то есть паўстанне супроць знішчэння ўсяго жывога, гэта, ну, вот, як бы рэч, якая паўстае паралельна і шмат у чым, ну, вот альтэрнатыўна, як адна з магчымых будучых. І глядзіце, што адбываецца ў 20-м годзе з беларускай рэвалюцыяй і з жнівеньскім паўстаннем. Да? В той час, як свет знаходзіцца без будучыні, да? То есть, як бы, і, ну, вот в нейкіх сутыкненнях магчымых альтэрнатываў, мы бачым з аднаго боку, то есть свет знаходится и в пошуках утопиев, и в боязі антиутопиев. Да? Мы бачим в Беларуси реализованную антиутопию влады. Влада вар'яцее, ідзе в разнос и пачынае знішчаць як бы сама сябе, дзяржаўныя інстытуты, грамадства. То есть як бы мы сапраўды назіраем, ну, вот, такую жахливую, фантастичную картинку вот такой, скажем, такого, ну, незразумелого, тотального самовар'яцення, самовар'яцтва улады. Да? А с другого боку мы назираем фантастично пригожую утопию повстання белорусского громадства. Вот такое uprising, да? То есть як было повстання там у ірландців, Великдня, да, то есть якое было символом, да, ірландської революції, так і тут громадство, вот, якби, глядячи на гэтую антиутопію влади, починає випрацьовувати свої механізми отказу. Да? І вот у мене таке враження, що чому білоруська ситуація настільки потрапила у гэтую глобальну адженду, да, якби в глобальный расклад и в своей жахливой прыгажости, и вот в своих нейких якби надеях, сподіваннях. Потому что, да, с одного боку мы все разумеем, что улада вар'яцее не только в Беларуси, але по всем свете, да, якби и Трамп, и там, ну, я уже не буду пералічваць гэтыя страшилки, да. І тое, што адбылося ці адбываецца сёння ў Беларусі, гэта, ну, вот як бы такі урок для, ну, па сутнасці для ўсяго свету. Але і, ну, адваротнае таксама правільна, да, тое, што адбываецца в беларускім грамадстве з беларускім грамадствам, гэта таксама, ну, пэўны урок і пэўнае спадзяванне там як бы для ўсяго свету, да. Вот, ну, такое мое прочитание, такое, может быть, такие протяги Ярослава Шимова и проекция может быть на белорусскую ситуацию, ці может наоборот проекция з белорусской ситуации на эту геополитику. Тут я бы вернулся вот до заўвагі Павла и заўвагі як бы Макса, что сапраўды геополитика сёння гэта можа быць як бы самы правальны і самы слабы і дэструктыўны тып мыслення, які чалавецтва ўжо не можа сабе дазволіць. Вот. Ну і в гэтым сэнсе
ну, маё прачытанне тэкста Ярослава Шымова насуперак той сістэмы каардынат і вот як бы той доксе, якая праз яго, праз гэты тэкст выходзіць, ну, вот як бы на вонкі. Сорі. Мы зрабілі кола, можа быць, зараз яшчэ хтосьці хоча далучыцца, ну, хто прачытаў гэты тэкст, для менавіта кароткіх канцэптуальных рэакцый, для, ну, вот як бы адказа Ярославу, умоўна кажучы. Перад тым, як мы пяройдзем ужо да агульнай дыскусіі і паспрабуем далей вот накідаваць у гэты гаршэчак з кашай альбо супам, ну, вот як бы розных спецыяў і думаць, якія могуць быць выйсці і працягі. Сябры, хто ў нас хацеў бы взять слово? Ёсць? Ну, заўсёды можна, калі хто як бы хоча просто вступіць, да? Ці ёсць хто-небудзь? Не бачу пакуль. Ну, тады мы пераходзім да ўжо як бы агульнай гэтай, да працягу, да агульнай дыскусіі. Вот. По другому колу, калі можна так сказаць. Ну, я, может, додам такую яшчэ рэч одну, потому что я на 100% згодны з ацэнкай сітуацыі ў Беларусі. Мне падаецца, што вельмі добра это было сказана. І сапраўды зараз Беларусь мае такі унікальны імідж, якой яна не мела ніколі. Вось мне як бы вельмі, як я думаю, шмат каму запала вось гэтая, ну, карыкатура, калі вось гэты будынак з калёнамі, кожная калона рэпрэзентуе дэмакратыю у пэўнай краіне, там Венгрыі, допустим, ну, Польша, не ведаю, там некалькі іх было. І пасля вось беларусы, якія цягнуць яшчэ одну калону, як бы будуюць дэмакратыю ў Еўропе, дадатковую такую апірышча. Вось, і гэта як бы з'явілася, да, у заходніх СМІ, і вот такі знак таго, што сапраўды такі рэзананс стварае беларускі кейс. Вось таму гэта унікальны момант. Але я ўсё ж таки выступлю такой непрыемнай ролі скептыка што да тэкста і да тэзісаў, якія прагучалі вось гэтыя, скажем так, прыгожыя тэзісы пра, ну, як бы яны такія змрочна прыгожыя, пра канец, пра адсутнасць будучыні, пра канец чагосьці там перспектывы заходняй. Ну, насамрэч, чаму я кажу, што вось гэты тэкст Ярослава Шымова, ён унікальны для мяне, тым, што я з яго не даведаўся абсалютна нічога новага. Таму што звычайна я з тэкстаў Ярослава шмат вельмі даведаюся, і фактаў цікавых, і ідэй, вядома ж. А вось в гэтым выпадку я просто прачытаў гэта як падручнік, да? Вось, ну, я ўжо казаў, што гэта, як было сказана, дексаграфія, гэта такой як бы самары агляд дыскусій міжнароднікаў, да, пэўных тэзісаў, якія гучаць на канферэнцыях, у іншых месцах, дыскусіях. Я нічога новага абсалютна не даведаўся, таму што я пагружаны як бы апошнія гады вось у гэтай дыскусіі, і просто вот гэтыя тэзісы пра канец, ну, звычайна это канец чагосьці, там, да? канец гісторыі, да? Ці канец капіталізму, ці канец Еўропы. Гэты тэзісы, яны гучаць з перыядычнасцю кожныя 10, 20, 30 гадоў. Да? Таму што, ну, у мяне ёсць такі вельмі цынічная заўвага, што людзям просто трэба кніжкі пісаць. І калі ты напішаш кніжку з нейкай складанай назвай, да, там, вот, аналіз там чагосьці, то, ну, яе купіць, але не так шмат людзей, як калі вы напішаце кніжку пра канец гісторыі, да, там, ці канец захаду, канец Европы.
Да, вот, менавіта. Я таксама гэта вырашу, я напісаў артыкул, які называецца «Канец цэнтральнай Европы», правда, я там паставіў пытальнік, вось, і двукоссе, але гэта такі вядомы клікбейт. Ну, і насамрэч, вось, калі паслухаць, ну, скажем, напрыклад, амерыканскія дыскусіі пра канец амерыканскай гегемоніі. Это вельмі папулярная тэма, якая вось апошнія 10 гадоў яна абмяркоўваецца, але тыя ж самыя людзі, якія гэтым займаюцца, кажуць, ну, слухайце, гэта мы ўжо чулі дзесьці, да, там, вось, калі саветы запусцілі спутнік, то ўсе казалі, ну, ўсё, гэта канец, вот просто яны нас абагналі, і ўсё, і нам ніяк не дагнаць, это канец Амерыкі. У 30-е гады таксама казалі, што вось СССР гэта будучыня, таму што яны развіваюцца вельмі хутка, дынамічна, а ў нас вот тут крызіс. Бо гэта наратыў, які з'яўляецца, ну, з такіх як бы натуральных прычынаў перыядычна, да, і вось гэта пачынаюць перажоўваць у экспертным асяродку, а людзі пішуць артыкулы, кніжкі, выступаюць на канферэнцыях, то бок у гэтага ёсць свая палітычная эканомія у гэтых тэзісах. Яны гучаць як бы прывабна, прыгожа, яны шакуюць людзей, але калі ты ў гэта пагружаны, то ты пачынаеш да гэтага ставіцца з такім, ну, скепсісам, да, што трэба ўсё ж такі гэта дзяліць там, не ведаю, на колькі дзеліць, на 16, ну, прынамсі, ці на 2. Таму ў гэтым сэнсе, ну, шчыра кажучы, я асабліва мяне не ўразілі як бы ані тэкст, ані гэтыя тэзісы, якія там з яго можна высвергнуць пра канец перспектывы. Не лічу, што гэта канец перспектывы заходняй. Таму што, ну, як бы ты такая шпендлершына, як бы это вымавіць. Ну, карацей, вы зразумелі, гэта шпендлер і такі вот прыгожы романтычны дыскурс пра закат Европы. Вось, дзякуй. Як наконт канца нафты і газу і іншых прыродных ресурсаў? Уже напісалі кніжку, ці артыкул? Ты да мяне пытанне? Так, это рэакцыя. Это не моя тэма, энергетычная бяспечнасць. Не, ну просто мы любім пра канцы казаць, вельмі шмат канцоў прагучала і захаду, і Еўропы, і США, а вось такіх рэчаў, ну, матэрыяльных мы не заўважаем чамусьці, што ў 70-х годах не выпадкова Ігор згадаў 72-гі год, што адбыўся, ну, фактычна, як бы атрымаўся пік ойл, і пачаліся гэтыя рэгулярныя крызісы, якія адбываюцца кожнае дзесяцігоддзе, і як бы звязана гэта сітуацыя на блізкім усходзе і з усім астатнім, як бы з той жа геапалітыкай, з пазіцыяй гіпердзяржаў як бы ў свеце. Ну, як бы я разумею, што тое, што нешта паўтараецца шэраг разоў у мінулым, яно як бы паўтараецца па-іншаму, і кожны раз у гэтага нейкія, ну, свае падставы. Не дапускайце думкі, што вот зараз это могуць быць падставы крышку іншыя, і можа быць нават і больш сур'ёзная. Прынамсі, мне спадабалася ў артыкуле Ярослава якраз апісанне сітуацыі ў ЗША і вось гэтага крызісу, які, мне здаецца, неаспрэчны. Вось. Таму... Справядлівасці ж дзеля рымскі клуб пісаў пра ўсе гэтыя сітуацыі яшчэ ў 60-е годы мінулага стагоддзя. З тых часоў як бы рыторыка змянялася хутчэй у бок таго, што не так все было кепска, як напісалі нам у гэтых дакладах. Я калі ўжо ўварваўся, то таксама з свае дадам 5 копеек. Я разумею, што для таго ж Ігора гэты тэкст гэта проста такі прыгожы кантэкст для ўпісання, напэўна, нашай сітуацыі ў сусветную павестку. І, ну, да пэўнай ступені так, сапраўды выглядае, што сёння свет шмат у чым адчувае нейкі крызіс, разгубленасць сваіх ідэалаў, сваіх арыенціраў, і вось так супергава шукае, дзе б зараз атрымаць крыніцу натхнення, у якіх, скажем так, падзеях, у якіх нагодах, ну і хутчэй атрымлівае звычайна нейкія такі негатыўныя
штукі. Там, калі нават адбываецца штосьці такое натхняльнае, кшталту гэтай там арабскай вясны, там, ці такіх вось рэчаў, то потым аказваецца, ну, як бы арабская вясна добра, а вось які там фундаменталізм, які прыходзіць ёй на замену, ўжо і не надта добра. Хацелася б запісаць гэта у перамогу дэмакратыі, а атрымліваецца, што такі, у лепшым выпадку, калі не эпік фейл, то прынамсі размен. І ў гэтай сітуацыі сапраўды Беларусь выглядае для шмат якіх аналітыкаў, там, палітычных навукоўцаў, ну, такім цікавым кейсам, менавіта таму, што у нас такая сапраўды атрымліваецца вельмі цікавая карцінка без відавочных рызыкаў для, скажем так, для дыскурсу дэмакратыі. Таму што з аднаго боку такая вельмі чорна-белая карцінка, такі вельмі жорсткі, ледзьве не фашысцкі аўтарытарызм. З іншага боку, вось спроба аднавіць дэмакрату на нейкім супернізавым узроўні, і вось, як падаецца, гэта такая сапраўды для Еўропы цікавая штука. А вось калі ў іх там штосьці атрымаецца, можа быць, ну, не тое, што мы зможам выкарыстаць гэты рэцэпт. Можа быць, мы абнавім свае, скажем так, адчуванні ад дэмакратыі, свае, ну, можа быць, нейкія прыярытэты у далейшым развіцці. Пры тым, што вось сітуацыя ў Беларусі, яна ж чым цікавая, яна амаль не закранае пакуль што эканамічную павестку. Бо, ну, фактычна, ні адзін з бакоў не прад'явіў нейкай канкрэтнай візіі таго, як вось гэтая барацьба за дэмакратыю мусіць абвярнуцца нейкай эканамічнай палітыкай. Ну, ва ўлады як бы зразумелая такая адсутнасць стратэгіі і фактычна пакладання на тактыку. Але і як бы і з боку каардынацыйнай рады я пакуль не бачу нейкіх там такіх падставовых дакументаў, ну, акрамя там, можа, там кілкоў у бок там Невдучалага ці нейкіх іншых эканамістаў, якія штосьці прапануюць. Ну, там на Романчука ўжо не спасылаемся з яго там мільёнам працоўных месцаў для беларусаў. Але вось цікава, што сапраўды зараз у глобальным кантэксце асноўная спрэчка ідзе вакол дэмакратыі і капіталізму, дэмакратыі і вось гэты неолібералізм, як, ну, не антиподы, але нейкая звязка, якая стварае крызісныя моманты. А ў Беларусі у нас сітуацыя, калі вось сапраўды мы пакуль што гэтай спрэчкі ўнікаем неяк. І вось незразумела, куды рухацца далей. Ці то рухацца ў бок гэтай агульнаеўрапейскай павесткі і таксама змагацца за усталяванне нейкай неоліберальнай эканомікі, і потым ужо паспяхова змагацца, як і ўсе астатнія еўрапейцы, з тым, што гэта за сабой цягне. Ці тое мы тут мусім прэтэндаваць на нейкі трэці шлях, але пакуль тады невядома, які менавіта. То бок хочацца ісці як бы тэзісамі Абдзіраловіча, там рабі сваё, да, шукай невядомае, да, ні на захадзе, ні на ўсходзе. Але тады для нас саміх ці зразумела, а што мы можам рабіць, калі уявіць сабе тую імаверную сітуацыю, што, напрыклад, пратэсны рух перамагае і вось рэжым знікае. А што гэта дае нам сапраўды ў плане развіцця? Павел, я бы далучыўся ў гэты момант, якраз працягнуўшы твою логіку наконт дэмакратыі і эканомікі, да, ці наконт вот гэтага поля палітычнага і поля эканамічнага. Рэч у тым, што ў самім тэксце Ярослава Шымова
закладзена вельмі цікавая такая самадэканструкцыя ці такая внутраная іманентная самакрытыка пэўных ліберальных мітаў. То есть вот там, дзе ён падчас аналіза амерыканскай сітуацыі гаворыць, цытуе там кагосьці з амерыканскіх аўтараў, што насамрэч амерыканская палітычная сістэма выбудоўвалася напрыканцы 18 стагоддзя не як дэмакратыя, а як рэспубліка. То есть як сістэма прадстаўніцтва пэўнага. Да? То есть задача, умоўна кажучы, амерыканскіх айцоў-заснавальнікаў, і гэта у Джефферсона, як бы ва всех гэтых сшытках там федералістаў вельмі ясна прасочваецца задача, як не дапусціць наўпроставасць дэмакратыі, як не дапусціць народ да ўлады, таму што вот як бы гэты, умоўна кажучы, дэмакратыя ў арыстотэлевскім разуменні, народ, які патрапляе ва ўладу, да ўлады і пачынае як бы выбіраць сабе, як бы, то есть гэта найвялікшы кашмар айцоў-заснавальнікаў. І вся сістэма, якая так як бы часам, так як бы метафорічна называецца заходняя дэмакратыя, это насамрэч сістэма прадстаўніцтва праз палітычныя партыі, праз парламенты, я тут уже не буду працягваць, да? Вот. І гэтай сістэме, умоўна кажучы, рэспублікі супрацьстаяць дэмакратычныя альбо папулістычныя бунты, як в самих заходніх краінах, так як бы і на ўскраіне. Вот. То есть это вот такі гештальт внутрана-заходні. Той час, як, напрыклад, кітайская версія, гэта і не дэмакратыя, і не рэспубліка. Гэта вот тая самая канфуцыянская імперія, якая выбудоўвалася і выпрабоўвалася, тэставалася, скажем, Китая, ўжо як бы некалькі тысяч год, скажем так. Да? Вот. І гэтая канфуцыянская імперія, то есть сённяшні камуністычны Кітай не мае ніякого дачынення ні да ленінскай тэорыі, ні да камунізма. То есть это вот традыцыйны Кітай з сістэмай мерытакратыі, там са складанымі шлюзамі патрапляння там да ўлады. І ў гэтым сэнсе, нягледзячы на сяброўства, напрыклад, беларускага рэжыма з Кітаем, гэта абсалютна розныя цывілізацыі, гэта як бы палярна розныя сістэмы. Это наконт эканомікі. Да? І калі мы гаворым, што вот мы вяртаемся да дэмакратыі цяпер в Беларусі, і што мы мусім узнавіць дэмакратычныя інстытуты, гэта добра гучыць на ўзроўні такого наіўна, скажем так, наіўна-ідэалагічнага дыскурса, но для людзей, якія сапраўды спрабуюць думаць, прагназаваць і канструяваць сітуацыю, тут паўстае вялікая праблема. Ці мы як бы хочам рэспублікі, ці мы хочам вот сапраўды гэтую сістэму не наўпростага прадстаўніцтва, да, як бы асабліва пасля папулісцкай улады беларускай, да, папулісцкай дыктатуры. Ці мы хочам все ж таки як бы дэмакратыі. А можа быць, мы хочам маленького канфуцыянскага княства. Это вот что тычыцца палітычнага, да? А что тычыцца эканомікі, то тут асобная тэма. То есть, я вельмі люблю слухаць все гэтыя выступленні Яніса Варафакіса, калі ён пасля 15-го года зрабіў цэлы цыкл турне па заходніх універсітэтах і заходніх акадэмічных асяродках і, скажем, распачаў такую радыкальную крытыку эканамічнага мыслення як такога і асабліва вот гэта эканомікс, да, то есть вот гэтай эканаметрыі альбо вельмі завужанага і гіпертрафаванага, вот як бы высоўвання нейкіх эканамічных міфаў на авансцэну. І я згодны, што насамрэч чалавецтва па сваім прадукцыйным сілам, па эканамічнаму развіццю даўно ўжо дасягнула і перасягнула той узровень, калі яно можа забяспечыць па сутнасці амаль всім чальцам
вот як бы чалавечай грамады, ну, тое, што мы можам назваць там як бы безумоўным доходам альбо мінімум, да, разумны мінімум спажывання і існавання. Да? Но калі мы гэта зробім, то есть галоўная праблема сённяшняй эканомікі, да, гэта не праблема накарміць і забяспечыць, а праблема сэнсу чалавечага жыцця. Ну вот як бы мы дамо чалавеку, ну, умовно кажучы, гэтыя, не ведаю, там 1500 ці вот эканоміка дае як бы чалавеку бясплатнае харчаванне, бясплатную энергію, мы ўжо гатовы практычна гэта зрабіць, да? А чым ён будзе займацца ў жыцці? Што рабіць, да? Не всем же вершы пісаць як бы і, ну, вот, змагацца за дэмакратыю, да? Вот. Трэба ж, ну, так што вот як бы гэтыя два дыскурсы, эканамічны і, умоўна кажучы, палітычны, яны нібыта самыя такія празрыстыя, відавочныя, но ў той жа час самыя металагізаваныя і самыя, ну вот як бы нейкія самадэструкцыйныя. Да? То есть эканоміка і палітыка – гэта якраз тое, што мы найменш разумеем, хаця сутыкаемся з гэтым штодня. Я бы так сфармуляваў. Сорі, знов за пафосна, калі было... Можна пытанне да вас? Калі ласка. Ось, скажите, калі ласка. А вы представьтеся спачатку. Александр Соловян, ага. Студент, завочник ФСН БДУ. Ось, скажите, калі ласка, вы лічыце, што чалавецтва ўжо гатовае да таго, каб забяспечыць вось такімі базавымі запатрабаваннямі ўсіх людзей? А чаму гэтага не адбываецца, на ваш погляд? Можа, гэта нейкае наіўнае пытанне, але мне цікава вашу кропку гледжання пачуць. Ну, я тут, ну, это занадта такое пытанне сапраўды страшнае, да, як бы ясна, што адказаць на яго, гэта вырашыць праблему няшчаснага чалавецтва, вот як бы Макс гатовы свае будысцкія, напэўна, 5 грошыкаў сунуць. Но я бы таксама з перспектывы, ну, там як бы будызма, альбо з перспектывы, ну, не ведаю, евангельскай, да, то есть чаму, хаця як бы абуджаных людзей, ну, в сэнсе як бы будысцкім абуджаных, мы маем дастаткова много і традыцыю ўжо больш за 2000-гадовую і традыцыю хрысціянскай любові. Чаму не все людзі потрапляюць як бы вот у абуджэнне альбо в любоў, альбо ў дабрыню? Чаму мы маем садыстаў, маньякаў? Чаму мы маем зло у чалавечым грамадстве, у чалавечай прыродзе, да? То есть с таким простым пытаннем мы потрапляем в самую сэрцавіну, мне здаецца, ну вот ввогуле гісторыі чалавецтва як такой. То есть мы в гэтай сэрцавіне значна больш чаго не разумеем, чым разумеем. І я бы сказаў, што да, тэхналагічна мы ўжо амаль што гатовы. Но вот ментальна, інтэлектуальна і, сорі за гэтае слово, духоўна, мы яшчэ як бы абсалютна на ўзроўні так як бы гэтых пячорных нейкіх версій. Макс там як бы... У мяне тут ёсць адзін прыяцель у Празе. Ён таксама лічыць, што мы яшчэ не саспелі духоўна, але ён фізык і праграміст, ён лічыць, чаму мы не саспелі? Таму што мы ўсё яшчэ займаемся чалавекам. Нам даўно пора ўжо, значыць, ад чалавека адысці, ну это ён так кажа. Вось, значыць, і пачаць ужо там будаваць нейкія там штучныя, значыць, розум і так далей. Я, конечно, таксама ў жаху ад гэтых думак, вось, ад яго. Але ёсць тут пэўны такі, як бы, ну, гэта сімптом сапраўды часу, ось адсутнасць вот сэнсу, да, пра яку Ігор казаў, значыць, адсутнасць сэнсу, як бы, глобального такого чалавечага жыцця. Таму што яно лічылася, што вот ён сэнс это менавіта ў забеспячэнні свайго выжывання фізічнага, значыць, ну і пракрэацыі, то бок, як бы, будучыні нейкай біялагічнай. І, ў прынцыпе, нават такі вялікі мысляр, як Карл Маркс, ён не змог дадумацца
застаецца, у чым будзе в прынцыпе сэнс жыцця пры камунізме, калі сапраўды усе дзякуючы тэхналагічнай рэвалюцыі усе будуць патрэбы задаволеныя. Вось. Ну і там нейкія такія апісанні, што чалавек там будзе туды-сюды метусіцца ад адной дзейнасці до другой. Вот. Але это все так вельмі непераканаўча. Вот. І як бы сапраўды гэтая тэма паўстае. Было пытанне ад спадара Александра, ці ёсць такая магчымасць як бы ўсіх забяспечыць і чаму гэтага не адбываецца. Ну, паводле асобных эканамістаў, такая магчымасць ўжо была ў 60-х, 70-х годах. Прынамсі той жа Шумахер, які лічыцца заснавальнікам так званай буддысцкай эканомікі, ён, в прынцыпе, сцвярджаў, што просто унутраныя механізмы капіталізму не дазваляюць перайсці да меней болей роўнай дыстрыбуцыі, як бы геаграфічнай, так і сацыяльнай паміж стратамі, тому што як бы гэта не ў інтарэсах, тады машына спыніцца і нішто не будзе яе гнаць далей, а тое, што яе гоніць, это якраз такія як бы антыкаштоўнасці свайго кшталту. Это менавіта як бы такая рэч, як сквапнасць, як інстынкты і гэтак далей. Ну, это Шумахера. Пробачьте. Это то, что я кажу, то, что написал Шумахер. Был такой вучень Кейнса, может быть, вы его ведаете. Так вот, я об чем хочу сказать, что насамрэч у сучаснай ситуации, як бы там это не выглядала з нашого боку, і ми якби не придумаємо сенсу життя чоловіка. Але якби само, так сказати, дао, да, грубо кажучи, воно дає нам гэты шанс. Воно дає нам якраз кліматичний кризис і кризис ресурсний, кризис насельніцтва і гэтак далей. І частку з того, що описано у артикулі спадара Шимова. Яно дає як шанс для того, каб просто прийти до нейкого рашення, зноў-таки пераацаніць свае каштоўнасці ў двукосці. Для нас дагэтуль было найвялікшым каштоўнасцем развіццё, само по сабе, просто вось без прызнаку, просто развіццё. Оказывается, што яно можа быць і шкодным развіццё, так, таким ракавым, як кажа Жорж Монбіо, напрыклад, такі брытанскі мысляр. Вось, то бок трэба пераацаніць менавіта гэтае стаўленне да такіх вот сваіх кітоў, якія мы лічылі тым самым. І фактычна як бы сэнс жыцця чалавека, я не ўпэўнены, што ён будзе нейкім чынам як бы індывідуальна планавацца для ўсіх, як ён рабіўся далей, да? То бок як бы чалавек з вялікім Ч, і ўсе пад гэта прыстасоўваюцца. Я думаю, што якраз узнікнуць такі, кожны чалавек будзе міні-лабараторыя па вынаходцы уласнага як бы сэнсу жыцця і, дай Бог, па вынаходцы і іншых карысных рэчаў, карысных для ўсіх, не толькі для кожнага індывідуальна. Дзякуй за увагу. Дзякуй. Але можа, калі базавыя запатрабаванні будуць забяспечаны, тады у чалавецтва будзе больш часу на то, каб сэнс жыцця пашукаць. Для некаторых сэнс жыцця ён адшукваецца вельмі лёгка на дадзены момант. Ось. Я думаю, што тэхналогія таксама нам дапамагла ў гэтым сэнсе. Раней былі вот то, што Ігор, напрыклад, баіцца, што вось, а чым будуць людзі займацца? Я думаю, сёння чалавека пакінь перад кампутарам, ён 24 гадзіны знойдзе чым займацца. То бок як бы гэтыя магчымасці сёння лепшыя, і я б так і не перажываў за тое, што людзі як, ну, будуць там не творчыя, будуць, это залежыць сапраўды ад духоўнай, так сказать, спеласці чалавека, але як бы я думаю, што чым болей будзе вольнага часу, у тым ліку там ад працы, ад спажывання, такіх вось мінулых каштоўнасцяў, тым больш як бы людзі выявяць сваю творчую натуру і скончыцца тым, як казаў Лётрыамон, што ўсе будуць пісаць вершы. Вось, Ігор. Ну, это прыгожая перспектыва, канешне, якую я з радасці падтрымоўваю. І я тут падтрымоўваю таксама пэўны тэхналагічны аптымізм, вот, які прагучаў у Макса, таму што сапраўды вот, такое ўражанне, што шмат якія рэчы невырашальныя на пэўным узроўні тэхналагічнага развіцця, яны радыкальна змяняюцца. Напрыклад, зноў жа такі тая геапалітычная картинка, ну, вот як бы цэнтраў улады і адпаведных, ну, не ведаю, скуплення і размеркавання культурных і сімвалічных ресурсаў. Вы памятаеце, ну, вот як бы Париж, трэба ехаць Париж гэта цэнтр света. Сапраўды, вялікія метраполіі,
імперскіх, ну вот вялікіх нацый, яны стагоддзямі збіралі ў сваіх сталіцах, бібліятэках, ну вот як бы все скарбы, рукапісы, тэксты, да, і каб адбыцца, трэба было ехаць просто каб чытаць, далучацца. Сёння як бы все выкладаецца, як бы, прычым выкладаецца ну, прасторы інета, адбываецца канкурэнцыя за ўвагу. Все гэтыя вялікія бібліятэкі, вялікія карцінныя галереі, то есть вот все, што збіралася і хавалася в запаснікі, цяпер наадварот выплёскваецца як бы на вонкі, да, як бы, і шукае магчымасці, ну, быць прачытаным. Я памятаю, ну вот моя такая, скажем, дауская утопія, я напрыканцы 80-х дико хацеў вывучаць старакітайскую культуру і старакітайскую мову, і набыў гэтыя няшчасныя страшныя 5 томоў вялікага кітайска-расійскага слоўніка і вывучаў там все гэта. Это было безумно працаёмка, нудна, як бы, і нереально. Ну і неясно, дзе браць тэксты, што там, як бы, все это закрыто. Сёння вся кітайская цывілізацыя прысутнічае, ну, вот як бы в одной прасторы гэтай віртуальнай, разам со всеми магчымымі слоўнікамі, тэхнічнымі магчымасцямі. Вот я читаю, ну, вот Лао Цзы і Чжуан Цзы по-старакітайску, параўноўваючы пераклады там на 6 моваў і спрабуючы знайсці нейкую беларускую версію. Ну, это просто як один з прыкладаў. То есть вот сапраўды наступіў момант нейкай, як там, здаецца, фізікі кажуць, сингулярнасці, вот момант, калі вот все, што назапашвалася як бы чалавецтвам, пачынае пераходзіць, ну, вот як бы в нейкую новую якасць. І мы, можа быць, недастаткова ясна ўсведамляем, што гэты момант ужо наступіў, і што гэтая рэвалюцыя, ну, яна адбываецца, яна вот ідзе, скажем, на наших вачах, і антропалагічна яна ўжо пачала фармаваць як бы гэтага нового чалавека. Ну і што таксама вельмі важна, што гэта не старая універсалістская альбо глобальная рэвалюцыя. То есть гэтая новая рэвалюцыя, яна зусім не адмяняе вот гэтыя лакальнасці. Яна працуе не насуперак роднаму куту коласаўскаму, да? А наадварот, яна як бы падтрымоўвае і ўзмацняе як бы гэты родны кут. Яна прыносіць у гэты родны кут, ну вот як бы все магчымыя скарбы і ўзбагачае гэты родны кут гэтымі скарбамі. Ну, сорі за пафас. Дзякуй. Я адзінае бы ўсё ж таки дадаўся і сказаў, што калі мы разважаем пра такія ўжо больш футуралагічныя перспектывы, куды там падзецца чалавецтву і што з ім зрабіць, то акрамя вось тых прекрасных утопій, якія былі намаляваны, я хочу нагадаць ўсё ж таки вялікі шэраг антыутопій, якія нам ужо абмалявалі, хто толькі мог, да, ад вядомых прызненняў на Бодрыяра, фільм «Матрыца», да, дзе фактычна чалавецтва проста закратаванае ў віртуальную рэальнасць, і там яно можа заставацца сколькі заўгодна уцягнутым у гульні, да, само з сабой, ці намаляваная там тым жа Віктарам Пелевінам карцінка, таксама чалавецтва, якое уцягнутая ў віртуальную эканоміку ўласных жаданняў, дзе фактычна валютай з'яўляецца толькі тыя перажыванні, якія чалавек можа атрымаць, і за кошт гэтага нейкая там эканоміка яшчэ можа працаваць, ізноў-такі віртуальная. І сапраўды не стаіць пытання, куды падзець энергію чалавецтва. Пры жаданні яе можна падзець, ну, сапраўды куды заўгодна. Пытанне можа стаяць, як там эфектыўна можна выкарыстаць энергію чалавецтва. Да, там пачынаюцца ўсе гэтыя праекты а-ля там Ілон Маск, які узгадаў сваё там піянерскае дзяцінства, бойскаўцкае дзяцінства, узгадаў палёты ў космас,
всю гэту азімаўскую рыторыку наконт засваення галактыкі, наконт паўстання новай чалавечай імперыі. І гэта вось адна з версій таго, як можна гэтую энергію каналізаваць, сапраўды вярнуць яе ў космас. І мы можам назіраць, як сёння да гэтай версіі схіляюцца частка, ну, скажем так, частка цэнтраў сілы, бо нават гэта можна назіраць па тым, як там Голлівуд, пра што пачынае фільмы здымаць. Раней гэта былі больш всялякія фэнтэзі, цяпер гэта якраз зноў касмічныя блокбастеры. І адпаведна, гэта адзін з накірункаў. Іншы накірунак, пра які, канешне, даўно пісалі гэтыя всякія гуманісты, гэта вось як развіваць сваю духоўную сферу. Ну вось не ведаю, ці гэта рэалістычна зараз накірунак. Бо калі пра яго і разважаюць, то выключна цяпер альбо у межах трызнення ў нейкіх такіх New Age, калі все пераходзяць у нейкую псіхадэліку, альбо разважанне кшталту, ну, зноў-такі нейкіх звышдухоўных цывілізацый, там нейкай такой ноасферы, але зноў-такі не на вельмі зразумелых пачатках. Я не ведаю, наколькі наша зараз беларуская там сітуацыя наогул нас спакушае займацца такого кшталту трызненнямі. Я вось не ўпэўнены, што ў цяперашняй сітуацыі наогул варта нам разважаць, да, вось, куды нам падзець всю нашу вось гэту энергію. Да, там, давайте не будзем змагацца з рэжымам, а давайте там сядзем, зоймемся касмічнай медытацыяй, напрыклад. Дзякуй, што вярнуў нас да нашых родных страшылак, як бы, таму што гэта варта, канешне, да, таму што Беларусь гэта реалізаваная антыутопія таксама. І тут я бы прыгадаў Джорджа Агамбена, ну вот італьянца, якім сканчаецца вся гэтая класічная традыцыя філасофіі, і які, ну вот калі браць там галоўную ідэю якога, вот, зараз ён надзвычай папулярны вот, во всех гэтых інтэлектуальных колах еўрапейскіх. Гэта ідэя тое, што насамрэч улада, любая ўлада марыць пра чалавечы канцлагер і надзвычайнае становішча, якое бы вызваліла гэтую ўладу ад всех прававых і этычных, маральных абмежаванняў. То есть вот что мы назираем вот сегодня, вот что отбывается с белорусской уладой, это ну такая иллюстрация да Агамбена, да, то есть вот як улада пачынае спасылаючыся на надзвычайнае становішча, глядзіце, нават рытарычна беларускі рэжым расказвае, што мы гэта робім не просто так, а таму што ну вот ворагі з усіх бакоў, і мы вымушаны абараняцца, вымушаны вот у гэтую надзвычайшчыну як бы ускокваць, да? То есть, ну і тут як бы таксама я згодны, каласальная тэма і каласальная неабходнасць мыслення, судумання і прадумывання вот гэтага нашага нового канцлагеря, які мы патрапляем. У нас, так, конечно, сёння на такіх арэлях гойта, калі шчыра, не заўсёды разумееш, куды патрапіш у наступны момант. Ну, гэта зараз такая відавочная тэма бачыць у Беларусі такую рэалізаваную агамбэнаўскую стратэгію. Хаця не думаю, што нашы улады надта там апекаваліся добра чытаць таго ж Агамбэна. Просто, скажем так, ці можа быць нейкі глобальны урок ці выклік для іншых рэгіёнаў, да, для іншых краін з таго, што адбываецца зараз у Беларусі. Ну, вось яны назіраюць на такую, в прынцыпе, штуку, якая была характэрна, не ведаю, там, для Чили якіх-небудзь там 70-х, да, всялякія гэтыя піначетаўскія рэжымы, якімі нас там пужалі ў дзяцінстве.
Яны гэта назіраюць адзінае, што з папраўкай на 21 стагоддзе, калі такіх штук можна было не назіраць. Але я вось не ведаю, ці робяць яны з гэтага нейкі для сябе высновы, да, вось, там, хаця б на ўзроўні таго, што паставіць себе галачку. У Беларусі такое пракаціла, да, значыць і ў нас пракаціць, да, ці напрыклад, нельга вось такого дапускаць, каб такое ўжо адбывалася. Вось, я не ведаю, ці ёсць сапраўды штосьці такое, што для сённяшняй там Еўропы ці Амерыкі ў Беларусі з'яўляецца нейкім урокам. Вось, в плане рэалізацыі стратэгіі гвалту, аўтарытарызму і вось таго, як гэта цісне на грамадзянскую супольнасць. Павел, а можна мы пакуль не будзем адказваць на гэтае пытанне, бо гэта цэлая там, ну вот цэлыя наступныя некалькі раундаў, а пяройдзем зараз, паколькі па часе мы ўжо так падыходзім да псіхалагічнага, скажем, псіхалагічнай перэрвы, да, то есть как бы пяройдзем да пытанняў і кароткіх рэплікаў, асабліва тых, хто яшчэ не браў слова. Вось, можа быць, калі ласка, сябры. Ёсць жаданне ўключіцца? О, Макс хоча, да? Не? Так. Я просто хотел адрэагаваць на то, что казал Павел, тому что я тут сабе зрабіў нейкія занатоўкі, тут была б шкада, я б уже да іх ніколі не вярнуся, напэўна. Вось. Мне спадабалася вот это вось супрацьстаянне утопіі антыутопіі, это вельмі важна про это памятаць, але мне здаецца, што якраз у глобальным кантэксце зараз такія вельмі часы празрыстыя в этом сэнсе, что як бы вельмі ясна, дзе утопія, а дзе антыутопія. Я згодны быць чалавекам, які прадстаўляе утопію, толькі я не згодны з нейкім, з тым, што гэта трызненне, і што гэта заснавана на нейкіх там, там духоўных штосьці там, незразумелых абсалютна рэчах. Это New Age быў такі тренд в 60-х годах, хаця, в прынцыпе, там патрэба, якая за гэтым стаіць, яна падобная, так, як бы. Але зараз это ўжо не пытанне флірту з нейкай там ідэалогіі. Гэта пытанне, мне здаецца, ўжо неабходнасці жыццёвай, выжывання, так, про якое кажуць людзі на захадзе, экалагісты. Вось, але гэта зусім не азначае, што, як бы для мяне, я кажу, дылема стаіць ясна. Ёсць нейкая сістэма, якая зубамі, як бы, і нагамі б'ецца за сваё захаванне, яна, як бы, традыцыйная, яна патрыархальная, яе прэзентуюць людзі кшталту Трампа, яе прэзентуе Лукашенко, яе прэзентуе Путін. Яны хочуць, каб было так, як было. Умоўна кажучы, як у Хантингтона, ці так, як ось апісаў Ярослав у сваім артыкуле. Як бы дайце нам гэты свет просто падзяліць і не замінайце нам займацца бізнесам кожным у сваім асобна ўзятым кутку. А з другого боку існуе нейкая глобальная перспектыва. Яна вельмі такая, невесёлая, не ружовая глобальная перспектыва. Гэта перспектыва крызісу, які сапраўды датычыцца ўсіх краін, перадусім экалагічна. І вось, як бы, на падставе гэтага крызісу шукаюцца нейкія выйсці гіпатэтычныя з этого крызісу. Яны могуць выглядаць як утопіі, я абсалютна згодны. Але гэта, як бы, запатрабаванне часу. І як бы зараз у свеце, мне здаецца, это абсолютно відавочная, як бы, дылема ясная, утопія ці антыутопія. Просто людзі кансерватыўнага складу, традыцыйнага, я не хочу тут Алексея неяк доткнуцца, але збольшага тэндэнцыя такая, што, як бы, людзі такого патрыархальна кансерватыўнага складу, яны выбіраюць якраз антыутопію. Яны бы пагадзіліся з тым, што нейкая сістэма, як бы, кіравала бы грамадствам надалей з тым, што захаваліся б эліты, захавалася б іхная пазіцыя. Вось, тады як туды можна з пэўнай, так сказаць, долей, я б сказаў, як бы, скептыцызму, ці як можна запісаць і людзей, якія вот зараз на дадзены момант бароняць традыцыйны кансерватыўны уклад у Злучаных Штатах, так, як бы, адкуль бы яны не паходзілі, ці то з рэспубліканцаў, ці то з дэмакратаў. І пра што вельмі добра напісаў якраз Шымаў, што гэта, як бы, незадаволенасць гэтай сітуацыі ёсць, прычым як справа, так і злева. Вось, то бок,
бок як бы глобальны кантэкст тут мне не выклікае вялікіх пытанняў, але пытанне сапраўды тое, як туды ўпісаць Беларусь, таму што Беларусь вырашае зараз вельмі такія базавыя рэчы. І ёй сапраўды цяжкавата як бы ўпісацца, хаця людзі, якіх там я ведаю, там актывісты, там дэмакратычныя і так далей, яны як бы не сумняюцца, што беларускае змаганне гэта частка нейкага агульнасусветнага змагання за ўсё добрае, так? Вось, умоўна кажучы. А як бы у Беларусі, это зусім па-іншаму практычна глядзіцца. Я думаю, што як бы там сапраўды іншыя праблемы, яны нашмат больш такія, як бы рэальна базавыя, як бы такія як усталяванне той жа дэмакратыі, якая там на захадзе можа перажываць крызіс, але ў Беларусі ніколі не было, таму трэба, каб яна папрацавала нейкі час. Нельга проста як бы адразу скочыць нагамі там у камунізм, як там хацелі, там невядома. Это самое, як бы сапраўды, як бы беларуская сітуацыя, яна, думаю, што гледзячы свету, вот про тое, што казаў Павел, яна як бы цікавая тым, што наколькі сістэма, як бы яна сапраўды такая вот упоратая сістэма, наколькі яна сапраўды трывалая. І ці ёсць, ці магчыма яшчэ наогул нешта як воля народа, так? Я думаю, што гэта рэчы, у якія на захадзе людзі вераць. І вось яны глядзяць на Беларусь, яны жахам бачаць, што нешта вот такія вот міты такія вялікія, як гандзізм, так, той жа, як негвалтоўны супраціў. Это вот я гэтым рэчам, напрыклад, верыў. Я з жахам гляджу то, што адбываецца ў Беларусі, і бачу, што проста ніякіх як бы гэта маральная перамога, так, і гэта вось такія вялікія рэчы. Я вельмі непакоюся за лёс не толькі беларусаў кожнага канкрэтна, а за лёс вось гэтых стратэгій. Потому что калі іх у нас не застанецца ў змаганні, тады мы прайграем з антыутопіяй, потому что на баку антыутопіі зброя, разумееце. І вось як бы в гэтым сэнсе Беларусь як бы тактычна яна вельмі цікавая за ёй назіраць. А што тычыцца канкрэтна, гэта форма. А што тычыцца зместу беларускіх падзей, то я думаю, што яны як бы важныя перадусім для саміх беларусаў, натуральна. Як бы того, што я думаю, што я вот сказаў, што хацеў сказаць. Дзякуй. Ці можна я дадам? Так, калі ласка. Мне просто, калі Макс сказаў про Пуціна, Лукашенко і Трампа, я раптам загадаў такі мем, ён быў пару гадоў таму, калі была кампанія хто глядзеў гульню прастолаў, быў такі мем, што вось як бы усе негатыўныя персонажы адмоўныя яны былі за Brexit, а ўсе як бы пазітыўныя яны былі за Remain, да. Вот мне здаецца, што все ж таки як бы кідаць все ў одну кучу, гэта крыху так спрашчае сітуацыю. Я думаю, што это даволі розныя постаці, яны рэпрэзентуюць розныя працэсы. Я маю на ўвазе трох гэтых палітыкаў, да. І мне не падаецца, што Трамп гэта добры рэпрэзентант кансерватызму, тому што ён выклікае алергію у даволі значнай часткі рэспубліканцаў, але яны цынічна так рэальпалітычна яго церпяць і цярпелі зараз ужо і спрабавалі выкарыстоўваць, як гэта палітыкі робяць. Вось. Таму мне здаецца, што ўсё ж таки гэта спрашэнне пэўнай ступені, але вось што датычыцца Беларусі, і ці гэта вот таксама бок святла, што змагаемся за ўсё добрае, што частка агульнага працэса. Пабачым, пакуль гэта так выглядае, але насамрэч за што мы змагаліся, мы пабачым на першых свабодных выбарах, якія ў Беларусі адбудуцца. Я як бы гатовы паставіць пэўныя грошы, што як бы вынік нам не вельмі спадабаецца. Сябры, тады, скажем, мы падыходзім да пункта, то есть нас ніхто не разганяе, мы можам сядзець тут сапраўды хоць все жыццё, і праз 2 тыдні в чацверак, як бы я спадзяюся, мы сустрэнемся на чарговай паседжанні інтэлектуальнай гісторыі посткамунізма з нейкай іншай тэмай, можа быць, з нейкімі выступоўцамі ці
У меня куча всяких, ну, жаданняў і ідэяў. То есть я, напрыклад, в той же беларускай сітуацыі шчыра ўражаны беларускімі анархістамі. То есть і Міколам Дзядком з ягонымі там і дыягназамі, і тэкстамі, і, ну, вот, і беларускі анархізм, які з аднаго боку укаранены, да, як бы в традыцыі, да, і гэта шмат у чым такі даўскі стыль, да, то есть і шмат у чым Абдзіраловіч, і шмат у чым як бы такая утопія нейкіх новых форм, да, і гэта людзі, якія, ну, вот, прытым практыкуюць прямое дзеянне, і вот гэты акт самаспалення, там, ну, там куча всякіх рэчаў, якія ўражваюць, ну, і неубачаныя і незразумелыя. Мне здаецца, што гэта, ну, вот, як бы рэч, якая, ну, яшчэ як бы патрабуе ацэнкі і аналізу, да, то есть і тая ж катастрофа традыцыйных левых, ну, там, як бы, умоўна кажучы, камуністаў і вот таких, як бы, марксістаў, якія весь гэты час сядзяць падхіхікваючы, як бы, і пішучы пасты пра тое, што все роўна капіталісты вас сажруць, як бы, вы там, вот, як бы, кідаеце дровы в агонь, які спаліць вас, як бы, ну, то есть вот такое вот, што таксама пэўны цікавы феномен і інтэлектуальны, і свядомасці, і праграмны, да, вот такое, ну, і куча всякіх рэчаў, там, як бы, і беларускае грамадства, і беларускі нацыянальны праект, што з ім рабіць в сітуацыі, калі відавочна наступны ўрад, як бы, будзе все адно крэольскім, да, то есть як бы будзе ўрадам беларускай расейскамоўнай большасці, да, ці вот тую ролю знаменосца і трымальніка, ну, вот, як бы, палітычнага праекта апазіцыі, якую беларускамоўная частка грамадства трымала все гэтыя дзесяцігоддзі, ці ён мусіць быць перададзены, і, ну, вот ёсць нейкія іншыя задачы. То есть насамрэч, што куча всяго цікавага, і роля Китая, там, скажем, і вот гэтыя новыя версіі глобалізма і утопія. Мне здаецца, што мы вот працягнем у такім, скажем, раскіданым, і я бы вельмі хацеў, каб Макс Шчур зрабіў нам, ну, вот такі разгорнуты даклад пра вот гэта Extinction Rebellion, пра сучасныя такія формы, ну, вот, альтэрнатыўных экалагічных утопіяў, да? Ну, и много-много-много, да, то есть всего. Так что, ну, я до того, что мы развітваемся, але я спадзяюся побачыць всіх праз 2 тыдня, і Павел яшчэ штосьці хоча сказаць. Я толькі хацеў унесці все ж таки прапанову па рэгламенце, бо каб нам тут не ператварыцца ў клуб пікейных жылетак, якія будуць абмяркоўваць все, што заўгодна з таго, што адбываецца ў свеце, і там казаць цяпер ужо там пра Трампа ці пра Байдена ці яшчэ пра каго-небудзь. Все ж таки, можа быць, на кожнае паседжанне мець больш-менш вызначаную праграму, то бок якія пытанні ўздымаюцца, і спрабаваць гэтага трымацца. Бо інакш у нас размова з аднаго боку нібыта і такая цікавая, але нас так гайсае з аднаго боку ў іншы, што фактычна тады цяжка зрабіць нейкія падсумаванні, асабліва для людзей па-за кантэкстам, да? А што ў рэшце рэшт, як з тым тэкстам Шымова, здаецца, і па ўсё разам, а з іншага боку, як бы тады не вельмі зразумела, за што хапацца. Таму моя прапанова все ж таки, давайте на кожнае паседжанне вызначаць хаця бы, там, не ведаю, тегамі, якія тэмы ці якія пытанні павінны гучаць, а все астатняе лічыць просто контекстом. Я толькі за. Ну, это мы можем списаться просто ўжо, як бы, камунікаваць, як бы, ну, прываце, да, вот что там вызначаць. Ну, просто хто абвяшчае тэму, той тады, напрыклад, і выстаўляе тэгі. Калі хто гатовы наступны раз выступіць, ну, спішемся адным словом, да. Сябры, ну, тады, не ведаю, калі больш няма ніякіх туе манже, туе бю, плюр'ям адзір, то, як бы, тады да сустрэчы, да.
вяртаемся в свои самоты, в самотные покойчики с этой виртуальной реальности в свои города. Развітваюся. Рады был вас Дякую. бачить. Дякую Всього всім. доброго. До Радий був побачення. всіх бачити і чути. Дякую. Всім велике дякую. Дякую, до Було приємно. побачення.